Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучык. Сёння мы пагаворым пра вялікага князя Гедыміна. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Як звычайна, прадстаўце, калі ласка, нашага гістарычнага госця. Сённяшні гістарычны госць – гэта вялікі князь, Вялікае княства Літоўска. Гэта адзін з заснавальнікаў дынастыі, якія кіравалі Вялікім княствам Літоўскім. Гэта будаўнік замкаў, гэта чалавек, пры якім уся Беларусь стала часткай Вялікага княства Літоўскага. Гэта той, хто перанёс сталіцу з Навагрудка ў Вільню. І сапраўды Гедымін гэта легендарны ў тым сэнсе, што пра яго вельмі шмат даходзіла звестак пра ягоныя надзвычайныя здольнасці. Ён умеў рабіць палітыку на захадзе, на ўсходзе. Ён меў шмат сыноў і пасадзіў іх у самых галоўных беларускіх гарадах. Ён быў тым, пры кім Вялікае княства Літоўскае стала сапраўдны адным з цэнтраў усходняй Еўропы. Гедымін – заснавальнік дынастыі вялікіх князёў літоўскіх. У Вялікім княстве Літоўскім дзве вялікія дынастыі былі. Не толькі яны былі, але дзве вялікія дынастыі. Гэта Гедымінавічы і гэта Ягайлавічы. У прынцыпе, Ягайлавічы – это тыя самыя Гедымінавічы. Это працяг Гедымінавічаў. Таму ў гісторыі Беларусі, калі можна так лічыць, ёсць дзве такія асноватворныя палітычныя дынастыі. Першая – гэта Рафалодавічы, а другая – гэта Гедымінавічы. Якраз з вялікім князем Гедымінам і звязана дынастыя, якая кіравала нашай краінай, толькі ўдумацца, з 1316 па 1572 год. Таму, безумоўна, мы яго лічым заснавальнікам адной з найвялікшых нашых дынастыяў. Гедымін і будаўніцтва замкаў. Гедымін, ён паставіў сабе за мэту не проста збудаваць адзін велічны замак, які б уславіў яго імя, бо ў той час гэта было модна. Ён княжыў з 1316 па 1341 год. У гэты час розныя валадары услаўлялі сябе ў гэтым будаўніцтве. А ён вырашыў пабудаваць меншыя замкі, але добра ўмацаваныя, і зрабіць з іх ланцуг абарончы. Гэты ланцуг складаўся з Крэўскага замка, Медніцкага замка, сёння Медзінінкай у Літве, з Ліцкага замку, і сам Віленскі замак, сталічны замак. Гэта былі замкі такога гатычнага тыпу, мураваныя сцены, невялікія, кампактныя, абнесеныя валам і з выкапаным рвом. Яны вытрымлівалі доўгатэрміновыя аблогі крыжакоў, і фактычна іх немагчыма было ўзяць. Яны былі непрыступныя. А яшчэ Наваградскі замак. Таксама, в прынцыпе, аснова была закладзена пры Гедзіміне. І вось гэты ланцуг, ён надзейна бараніў Вялікае княства Літоўскае ад крыжацкіх набегаў. Гедымін і Вільня. З Вільняй сапраўды звязана імя Гедыміна, калі можна так сказаць. У пачатках Вялікае княства Літоўскае сталіца была ў Навагрудку. Там каранаваўся Міндоў ў 1253 годзе. Але з прыходам да ўлады Гедыміна ён з нейкіх прычынаў вырашыў, што трэба сталіцу перанесці глыбей на паўночны захад. І быў абраны такі вось Крывіч горад, славянскае паселішча, якое было ўжо здаўна, але яно было сярод лясоў і на вялікіх узгорках. І вось там ён вырашыў заснаваць новы горад, сваю сталіцу, і паколькі гэта было на рацэ Вяллі, названа яна была Вільняй. І Вільня ўвайшла у беларускую гісторыю, у літоўскую гісторыю, у польскую гісторыю. Сапраўды, як у габрэйскую гісторыю называлі паўночны Іерусалім, сапраўды як горад, які вызначаў лёсы гэтага краю. Але яго заснаванне і ягонае развіццё, першыя пабудовы звязаны менавіта з Гедымінам. Гедымін і асноўныя накірункі палітыкі.
Значыць, у Гедэміна было дзве задачы асноўныя. Першая аб'яднаць беларускія княствы ў вялікае княства літоўскае. Таму што пры Міндоўгу і пры далейшых князях толькі частка беларускіх тэрыторыяў складала вялікае княства літоўскае. А тут, Полацк. Значыць, Полацк быў далучаны ў 1307 годзе пры Віцені, а ён пачаў пашыраць сваю ўладу на поўнач і Віцебск. Вось гэта шлюб ягонага сына Альгерда з дачкой віцебскага князя Марыяй прывёў да таго, што Віцебшчына была далучана. Таксама Пінск, там ён вось пасадзіў свайго сына на ремонта глеба. І такім чынам вось усе гэтыя тэрыторыі, яны так ці інакш былі далучаныя да вялікае княства літоўскага. Але вельмі важны момант, што ніводнай этой тэрыторыі ён не заваяваў. Не было войнаў. Ён ваяваў у асноўным з крыжакамі, таму што крыжакі ставілі сабе за мэту падпарадкаваць вялікае княства літоўскае і зрабіць яго васалам тэўтонскага ордэну. І вось тут, конечно, ягоным найлепшым паплечнікам, ягоным памочнікам быў ягоны зяць Давыд Гарадзенскі. Это князь, які, фантастычны ваяр, які перамагаў крыжакоў у шматлікіх бітвах, і Гедэмін яго ўзнагародзіў вось гарадзенскім княствам і аддаў сваю дачку Біруту за яго замуж. З Польшчай ён імкнуўся падтрымліваць саюзніцкія адносіны, аддаў сваю дачку Альдону за сына польскага караля Владзіслава Лакетка Казіміра, таму ўжо парадніўся з польскім каралём і атрымаў дапамогу на захадзе. І таксама ён быў вельмі прадуманы палітык у тым сэнсе, што ён пастаянна адсоўваў татараў. Татары не мелі ніякай улады над вялікім княствам літоўскім. Таму, паспяховы быў палітык. І апошняе пытанне. Гедэмін і вера. Наконт веры. Вялікая спрэчка ёсць сярод гісторыкаў, хто быў ён паводле веравызнання. Мы можам сказаць, што сапраўды Гедэмін ён з вялікай павагай ставіўся да хрысціянства. 1317 год. Гэта год заснавання літоўскай мітраполіі. Праваслаўныя складалі вялікую частку насельніцтва дзяржавы Гедэміна. І таму ім патрэбны быў духоўны пастар. Вось засноўвае з цэнтрам у Наваградку літоўскую мітраполію, падпарадкаваную Канстантынопольскаму патрыярху. Адначасова запрашае сюды манахаў-францысканцаў, католікаў. Будуе для іх касцёлы ў Вільні, вось першыя віленскія касцёлы. Адначасова ён вельмі сур'ёзна мае адносіны з усімі суседнімі народамі на захадзе, на ўсходзе, з царкоўнымі лідарамі. І мы можам выразна сказаць, што Гедэмін ён быў чалавекам веруючым. Веруючым у якім сэнсе? Што хрысціянства для яго было важным маркерам не толькі незалежнасці дзяржавы, але і прыналежнасці падданых. Ён ставіў сабе за мэту, каб падданыя былі хрысціянамі. І ў гэтым сэнсе ён рабіў усё, каб хрысціянства пашыралася. Таму, можам сказаць, быў веруючым. Вялікі князь Гедэмін вёў палітыку верацярпімасці і дэмакратычнасці. Ён больш чым у 2 разы павялічыў тэрыторыю дзяржавы нашых продкаў. Гаспадар ВКЛ заснаваў дынастыю, прадстаўнікі якой былі ўладарамі Польшчы, Чэхіі, Венгрыі і займалі высокія пасады ў маскоўскай дзяржаве. Гедэмін пакінуў пасля сябе 8 сыноў. Кожнаму з іх выпаў свой лёс і агульны гонар называцца Гедэмінавічамі.